Прывітанне ўсім яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы абмяркоўваць, як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час у нас у гасцях кандыдат гістарычных навук, і можна ўжо смела пра гэта казаць, палітычны аглядальнік Евген Красулін. Добрый дзень, спадар Евген. Дзень добры. Ну, як вы так успрынялі тое, што я ваш статус экспертны падвысіў? Ну, ведаеце, для меня, канешне, увогуле паняцце эксперт крышку іншае. Гэта чалавек, які, скажем так, у глыбіню погружаецца ў праблему, які мае шмат крыніц, і не толькі адкрытых крыніц для атрымання інфармацыі. Па гэтай тэме у мяне больш, канешне, я больш беру шырынёй. Таму я заўжды апасаюся пазначыць сабе там як эксперта. Я, хутчэй спецыяліст. Бо я, можа, ведаю крыху больш, чым так сярэдні чалавек, і некаторыя тэмы, некаторыя рэгіёны, канешне, мяне цікавяць, там я ўвесь час у курсе, сачу за тым, што там адбываецца, падчас бывае, што сам удзельнічаю там у тым ці іншым маштабе. Таму лепш, канешне, я б сабе прадстаўляў як спецыяліст, вось, ці як зноўку кандыдат гістарычных навук, то бок чалавек, які паказаў, што можа весці самастойныя даследаванні, валодае метадамі, валодае спосабамі апрацоўкі інфармацыі, яе аналізу. Вось. Так что... Ну, я з вами згодны, тым больш, што гучыць інтрыгуючы, калі просто сказаць, у нас у эфіры спецыяліст Евген Красулін. І вот как бы вот і здагадваецеся, пра што размова. Але, спадар Евген, давайте ўсё ж таки бліжэй да нашай вызначанай на сёння тэмы, і тэма актуальная, балючая, і я так разумею, тое, што нас чакае бліжэйшы час, гэта заняпад беларускіх дэмакратычных сілаў. Я так адразу, там, ведаеце, дадам такой жорсткасці, як любіце з галоўкі пісаць шок і гэтак далей. Але ці не сапраўды мы да гэтага набліжаемся? Вот па шчырасці, калі казаць, мы з вами уже таксама, здаецца, гэтую тэму закраналі, і мы казалі, што у міграцыі беларускія нейкія дэмакратычныя, апазіцыйныя, там называйце якія сілы, але змаглі праіснаваць і на дастаткова высокім арганізацыйным, там, матывацыйным і ўсім астатнім узроўні 5 гадоў, такога не было. Але, ўсё ж прыходзіць да завяршэння. Ці бачыце вы прыкметы таго, што ўсё ж такі гэты цыкл, так, белая паласа існавання дэмсілаў, яна завяршаецца? Вы ведаеце, я заўжды, калі чую гэтыя аповеды пра тое, што там дэмсілы ўсё коцяцца да свайго заняпаду, што ўжо пра Ціхановскую ўсе забыліся ў Беларусі, што нікому не патрэбныя. Я прыгадываю карыкатуру, якую яшчэ ў дзяцінстве бачыў. Падаецца, гэта брытанскі карыкатурыст Дэвід Лоу сярэдзіны 20-го стагоддзя. І вось на карыкатуры выяўлены, значыць, муры маскоўскага Крамлю. Под мурами, гэта карикатура 41-го года, под мурами стоять, значит, немецкие офицеры с великими матюгальниками, з якіх несется там «вы разбиты, вы поражены, капитулюете». И, значит, один офицер іншаму кажа: «Вось якія барбары, яны ж нават сваёй уласнай мовы не разумеюць. Мы ім кажам, яны разбіты і поражены, а яны не разумеюць гэтага». Вось прыкладна такая сітуацыя, я думаю, з дэмакратычнымі сіламі і інстытутамі дэмакратычных сілаў у замежжы. Ім кажуць не ўсе далёка, калі, скажем так, адсеяць белы шум, які ідзе там у сацыяльных сецівых, у коментах на сайтах мас-медыа, высветліцца, што зусім не шмат народу гэта кажа. Больш за тое, з Беларусі, калі атрымліваецца атрымаць інфармацыю, там гэта, скажем так, не пацвярджае тое, што адбываецца вось у гэтых інфармацыйных белых шумах. І зноўку, вось таксама па кітайскай старой прымаўцы: ты казаў, я паверыў, ты паўтарыў, я пачаў сумнявацца, ты пачаў настойваць, я зразумеў, што ты хлусіш. Вось чым больш мне кажуць, што ўсё там пра Ціхановскую усе забыліся, пра 20-й год усе забыліся, тым больш я разумею, што, уласна кажучы, нічога падобнага няма.
І зноўку, калі паглядзець на беларускія дэмакратычныя сілы, ці скажем так, ну не, ўсё ж таки скажем, беларускія дэмакратычныя сілы ў эміграцыі у вымушанай, мы пабачым, наколькі гэта адрозніваецца ад усіх іншых сілаў, якія ў гісторыі траплялі ў замежжа. Ёсць, канешне, і паралелі, вельмі блізкія паралелі, у тым ліку з беларускай эміграцыяй 20-х гадоў, но тым не менш сітуацыя для беларусаў унікальна ў свеце. Бо зноўку, вось калі і раней чытаў пра апазіцыю ў экзіле і чытаю цяпер, вось, дарэчы, літаральна некалькі гадзінаў таму на адным сайту з'явіўся артыкул па апазіцыі грузінскай, дзе таксама напісана ўсё там, коціцца да заняпаду, ўсё, зліваеце воду, сушыце вёслы, больш нічога не будзе. І тут жа ідзе, уласна кажучы, думка, што будзе, калі не будзе апазіцыі. Гэта будзе поўная кансалідацыя сілаў, скажем так, рэжыму. Не канкрэтна, там, конечно, канкрэтна прагрузінскі цяперашні рэжым, але гэта даволі універсальная рэч. Вось не будзе апазіцыі, не будзе цэнтраў апазіцыі за мяжой, гэта ўсё адыгрывае на карысць кансалідацыі таго рэжыму, супраць якога гэтая апазіцыя, а для беларускай сітуацыі не зусім адэкватен тэрмін апазіцыя. Тут ўсё ж таки 20-й год паказаў, што большасць беларусаў супраць рэжыму. Так што, хутчэй, дэмакратычныя сілы, яны прадстаўляюць гэтую новую большасць. І вось для гэтай новай большасці і, скажем так, інстытутаў, якія існуюць, якія ствараюцца, і, дарэчы, ствараюцца, но некаторыя у мяне выклікалі пытанне з гэтых інстытутаў, но я бачу, як яны развіваюцца, і я б казаў, яны ідуць у добрым кірунку развіцця. Не зусім я згодны, што яны робяць, не зусім згодны, як яны робяць, што яны кажуць, но тым не менш я бачу, што гэта развіццё. Спадзяюся, вы не пра каардынацыйную зараз раду кажаце? У тым ліку і пра каардынацыйную раду. Уласна кажучы, вось каардынацыйная рада, яна ж задумывалася першапачаткова як орган, які каардынуе дзейнасць розных там арганізацыяў, якія стыхійна ўзнікалі, гэта і дваравыя арганізацыі, гэта прафесійныя арганізацыі. Ну, задумвацца ад пачатку можа шмат чаго прыгожага, але што атрымаць па выніку 5 гадоў дзейнасці? І вось тут зноўку развіццё любога інстытуту, яно ідзе пад уздзеяннем шматлікіх фактараў. І, скажем, тое, што задумывалася, што бачылася ў 20-м годзе, з таго часу патрапіла пад уплыў шматлікіх новых фактараў. Гэта і пасадка самалёту Ryanair вельмі істотны момант быў. Гэта і пачатак паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. То бок, і гэта зноўку, гэта ўвесь час змяняе, у тым ліку і наше ўяўленне, і ўплывае, вось ведаеце, як нябёсныя целы, там, так, планеты, яны ўздзейнічаюць сваімі гравітацыйнымі палямі на іншыя касмічныя аб'екты. Вось адбываецца новая падзея, утвараецца новая рэальнасць. І ў гэтай рэальнасці, скажем так, мы можам назіраць, як паводзіць сабе той ці іншы інстытут. Вось ён гіне, уразаючыся там у планету, ён пакідае сонечную сістэму, ці ён працягвае вось свае абароты вакол сонца і, уласна кажучы, працягвае існаваць гэтай сістэме. Так што пакуль што і тая ж каардынацыйная рада, яна працягвае існаваць. Не ведаю, што будзе далей, бо зноўку вось ёсць, як любая палітычная процівага аўтарытарнай сістэме, канечне, гэтая процівага знаходзіцца пад вялікім ціскам з боку сістэмы, у якой, канечне, больш рэсурсаў, адназначна больш рэсурсаў, у тым ліку і фінансавых. І яны могуць уздзейнічаць гэтымі рэсурсамі там на медыйную прастору, вельмі актыўна, на актывістах асобных. І гэта ўсё будзе, канечне, хорам паўтараць вось гэтую мантру, што ўсё, вы разбіты, вы паражаны, вы мусіце здацца, перагарнуць старонку, вярнуцца. Вось зноўку сёння
побачыў публікацыю Валера Карбалевіча. Таксама там ідзе гаворка, што 20-й год забудьце пра яго. Вось зноўку у публікацыях і меркаваннях такога пляну мне заўжды не хапае тлумачэння, а чаму мы мусім забыцца пра 20-й год. Вось 20-й год паказаў, па-першае, што беларуская нацыя адбылася, як нацыя, у тым ліку нацыя палітычная, што беларусы выступілі у гіганцкай сваёй масе супраць вось гэтага рэжыму дыктатарскага, і што беларусы прагнуць пераменаў, і прагнуць яны гэта праз дэмакратычны інстытут свабодных справядлівых выбараў. Вось патлумачце, што змянілася? Вось чаму мы мусім забыцца на 20-й год? Тое, што Расія пайшла в Украіну, так гэта хутчэй, ведаеце, аслабленне Расіі. Бо якраз без паўнамаштабнага ўварвання Расія магла вось гніць яшчэ доўга. Уварванне яно паскорыла падзеі. Тут зноўку з'явіўся новы вось гэты касмічны аб'ект, Трамп, са сваёй новай адміністрацыяй, са сваімі поглядамі. Вось, і, канечне, тут ён дадаў хаосу да сітуацыю, дадаў непрадказальнасці і, можа, крышачку расцягнуў у часе. Зноўку, праз прынцып непрадказальнасці ягоных паводзінаў, можа, наадварот, ён паскорыў развязку гэтых падзеяў. Таму я яшчэ не адмовіўся ад думкі, што ў 25-м годзе 25-й год увогуле будзе такім пераломным, пасля якога можна будзе больш дакладна казаць, куды хто пайшоў. Вось. Спадар Евген, мы до сённяшняга дня яшчэ вернемся. Давайте ўсё ж таки скарыстаемся вашими скілламі як гісторыка, і калі б ўсё ж таки паглядзець з гістарычнай перспектывы на, там, скажем так, апанентаў таго ці іншага рэжыма у тыя ці іншыя часы, якія былі вымушаныя з'ехаць у эміграцыю, ці была ўсё ж таки гісторыя поспеху? Ці змаглі праз доўгі час знаходжання за мяжой у эміграцыі гэтыя структуры апанентаў рэжыма, неважна, там еўрапейскіх, это будзе прыклады там я не знаю, Амерыкі там паўночнай ці паўднёвай ці дзе-небудзь азіяцкія, але ці атрымалася у іх мала таго, што захаваць сябе, захаваць рэсурсы, найперш сваіх прыхільнікаў, я маю на ўвазе, свае структуры, і потым атрымаць нейкую там вярнуцца, перамагчы і вярнуцца. Безумоўна, такія прыклады былі неаднойчы, і нават з некаторымі людзьмі неаднойчы такія прыклады здараліся, такія выпадкі. Вось быў цудоўны чалавек, прэзідэнт мексіканскіх Злучаных Штатаў, гэта Лопес Санта-Ана. Ён быў 11-разовым прэзідэнтам, рэкорд падаецца увогуле ў гісторыі, і ён тройчы вяртаўся на гэтую пасаду пасля выгнання. Вельмі такі своеасаблівы чалавек, вельмі неадназначны, вельмі адважны асабіста, але калі трапіў у палон, праз сваю дурасць трапіў у палон да тэхасцаў падчас мексікана-тэхасскай вайны, ён падпісаў дакумент аб наданні Тэхасу незалежнасці, што адарвала ў выніку Тэхас ад Мексікі, і ў выніку Тэхас трапіў у склад Злучаных Штатаў Амерыкі. Фактычна праз Санта-Ану і страціла Мексіка больш за 50% сваёй тэрыторыі. Вось, гэта, канешне, выпадак такі вельмі адмысловы, вельмі асобны. А ў больш блізкія часы былі, канешне, сітуацыі, калі палітыкі былі вымушаны пакінуць вышэйшую пасаду ў краіне. Вось Хуан Дамінго Перон, прэзідэнт Аргентыны быў у канцы 40-х, пачатку 50-х гадоў. Яго зверглі ў выніку перавароту. Ён быў вымушаны з'ехаць, вельмі доўга падарожнічаў па замежжах, нідзе не было яму прытулку, цягаў за сабой труну з муміяй сваёй улюбёнай жонкі Эвіты. А ў 73-м годзе трыумфальна вярнуўся. Прычым там яшчэ і хваляванні адбыліся ў аэрапорце пры ягоным вяртанні. Пабіліся, хто будзе стаяць бліжэй да трапу, калі гэты чалавек з эміграцыі будзе вяртацца ў сваю краіну. Так што тут, канечне, ёсць прыклады, калі
люди з міграцыі вяртаюцца і вяртаюцца трыумфальна. А ў той жа час ёсць і прыклады, калі людзі вяртаюцца з міграцыі, перагарнуўшы старонку, і спадзяючыся зноўку, што яны там, іхнія здольнасці, іхні імпэт, інтэлект будзе прыдатным дзяржаве, з якою яны калісьці з'ехалі праз там незгоду з палітычным рэжымам. І потым даволі трагічная сітуацыя, трагічнае развіццё гэтай перагорнутай старонкі. І тут, канешне, у першую чаргу прыгадваюцца нашы беларускія эмігранты, якія з'ехалі вось пасля паразы у вайне, значыць, 18-20 гадоў, пасля паразы і слуцкага чыну. І потым вось фактычна люстэркавая сітуацыя, як у нас цяпер. Пачынаюць укідвацца рэсурсы, даказваць, што вы там адарваліся ад радзімы, вы выступаеце супраць Беларусі, сапраўдная дзяржава беларуская гэта БССР, сапраўдны цэнтр беларушчыны гэта Менск, а вы там усе вось невядома чым вы здраджваеце сваім, уласна кажучы, ідэалам. І пад гэтую справу прыязджалі прадстаўнікі беларускага ўраду, ось Жылуновіч ездзіў, Купала ездзіў, Чарот ездзіў таксама. Потым была праведзена канферэнцыя, другая усебеларуская, 25 год, дарэчы, ось літаральна праз месяц будзе 100-гадовы юбілей гэтай канферэнцыі. І на гэтай мэта канферэнцыі фактычна была, што давайте ліквідуем Раду БНР і прызнаем Менск адзіным палітычным і нацыянальным цэнтрам беларусаў у свеце. І шмат хто, вось у першую чаргу гэта група Цвікевіча, якая вельмі актыўна дзейнічала сярод апазіцыі. Цвікевіч, ну, я думаю, усе чулі гэтае прозвішча. Ён быў у Радзе БНР, ён быў міністрам замежных спраў у Радзе БНР, у Радзе міністраў БНР. І ён быў самым актыўным правадніком, вось, прапанентам гэтай ідэі. Перагортваем старонку, вяртаемся у Беларусь і будуем разам з бальшавікамі вось гэтую новую шчаслівую Беларусь. На гэта былі укінуты сродкі з боку, канешне, савецкага ўраду. Гэтая канферэнцыя падтрымлівалася савецкім урадам. І на канферэнцыі была прынята рэзалюцыя аб самароспуску Рады БНР і перадачы паўнамоцтваў беларускаму ўраду. Што там, ну, праз юрыдычныя хітрыкі, ўсё ж такі гэта рашэнне часткай дзеячоў беларускіх у апазіцыі не была прызнанай, што дазволіла працягнуць дзейнасць Рады БНР, і бачым, што дагэтуль яна існуе, дагэтуль дзейнічае і з'яўляецца, дарэчы, адным таксама з інстытутаў беларусаў за мяжой. А тыя, хто перагарнуў старонку і вярнуўся, у тым ліку той, хто актыўна працаваў на ліквідацыю, на самаліквідацыю Рады БНР, почитайте их биографии. Усе гэтыя биографии завершаются 37 годом. Ну, у некаторых там з розніцай, можа, у год-два. Ці некаторыя ўвогуле зніклі без вестак. Ну, вось Купала перажыў 37 год, но не перажыў 42 год. І такім чынам, уласна кажучы, вось трэба вельмі так уважліва паглядзець на гэтую пазіцыю, што давайте перагарнем старонку, давайте вернемся ў Беларусь, давайте вырутаем наша роднага Александра Григорьевича з абдымкаў Рассеі, вырвем яго, і он же так хоча гэтага. Вось, но страшуся, паколькі сам Александр Григорьевич вельмі апантаны вось якраз той мадэллю, якая тады была ў Савецкім Саюзе, у Савецкай Беларусі. Я не бачу ніякіх падстаў лічыць, што цяпер будзе штосьці іншае. Ну, тут я з вами спадарю, Ген, згодны цалкам. І калі, умоўна кажучы, вот калі паглядзець там Владимир Жыгар, які он гэта прапаноўваў, купіць Івану Краўцову квіток у Мінскі, той паедзе па гэтым квіткі ў Мінску і рабіць тое, да чаго ён заклікае, налажваць перамовы з рэжымам Лукашенко і перагортаваць старонку, то налажваць адносіны і перамовы весці будзе недоўга. Вельмі хутка прыйдуць
прыйдуць таварышы у спартыўных штанах і туфлях с острымі насамі і адправяць яго перамаўляцца з адміністрацыі якой-нибудь калоніі. Але калі мы ўсё ж таки кажам про тую частку, якая не ідзе на пагадненне с рэжымам, застаецца в эміграцыі, вось узгаданая вами Рада БНР, якая сапраўды існуе, выдатная жанчына Івонка Сурвіла. Я з ёй асабіста сустракаўся ў Торонто, записываў інтэрв'ю, быў у яе дома, выдатнейшы, мілейшы чалавек, але што гэтая структура рэальна на сёння уяўляе. То есть яна ёсць як як сімбаль можа быць, но не больш за тое. Немало. Ужо ж немало. Да, немало, але реально широкага кола для беларусаў. Широкага кола паслядоўнікаў няма. І я до того, что як хутка, калі гэта вот справа, ўся сітуацыя зацягнецца там яшчэ на 5, на 10, на 15 гадоў, там умоўны офіс Ціхановскай, там кабінет, там КР, там іншыя структуры ператворацца ў Раду БНР 2.0. Канечне, такі вынік нельга выключаць, але я б не думаў, што гэта вось так расцягнецца просто праз дынаміку падзеяў. Вось як марыць зноўку вярнуцца ў 19 год і думаюць, што вось вот так усё і будзе, вось цудоўненька, так цёпла-лампава, ці, скажам, вярнуцца ў 2000-е гады, калі там і заробкі падвышалі, ўсё было стабільненька. Но, слухайте, колькі ўжо сказано, что пасля 19-го непазбежна ідзе 20-й. Бо гісторыя не стаіць на месцы, яна ідзе ўвесь час наперад. І варта не забываць, што акрамя Беларусі і беларускага рэжыму ёсць куча іншых актараў са сваімі інтарэсамі, са сваімі планамі, са сваімі зноўку інтарэсамі, у тым ліку накіраванымі на Беларусь. І гэтыя актары падчас вельмі агрэсіўныя і вельмі разлічваюць выкарыстаць беларускі рэсурс дзеля сваіх далейшых агрэсіўных планаў. Вось як, уласна кажучы, навошта Расія Украіна? Бо без Украіны Расія не адбываецца як імперыя. А для Расіі адраджэнне імперыі гэта ідэфікс, гэта, уласна кажучы, дзяржаваўтваральная ідэя, вось нацыянальную ідэю. Мы ўсё шукаем, расейцы яе даўно знайшлі. Гэта імперыя без межаў. І вось яны дзеля гэтага гатовыя ахвяраваць усім, чым заўгодна, сваім жыццём, а асабліва чужымі жыццямі. І вось зноўку тыя, хто цяпер гатовы вярнуцца ў Беларусь, яны вярнуцца не ў тую Беларусь 19-го году ці 2000-х гадоў, яны вярнуцца ў Беларусь, якая на выстрыне вось гэтай расійскай экспансіі. І яны будуць вымушаны удзельнічаць у гэтым імперскім расійскім праекце. Калі яны адмовяцца ў гэтым удзельнічаць, концлягеры ці вынішчэнне. Гэта ўжо зноўку гісторыя шмат разоў абкотвала такую мадэль. І зноўку няма ніякіх падставаў сумнявацца, што ў нашай сітуацыі, ось у сітуацыі, калі расійская імперыя спрабуе аднавіцца, будзе неяк іначай. Гэта першае. Другое. Існуюць іншыя актары. Іншыя актары – гэта вось Заходняя Еўропа, краіны НАТО, у тым ліку, у першую чаргу, канечне, гэта Еўропа, якая паступова з вялікім рыпеннем, з вялікімі праблемамі пачынае разумець, што ўсходняя Еўропа – гэта не проста там нейкая дзікунская барбарская тэрыторыйка, дзе ходзяць незразумелыя людзі, вось таксама толькі што злезлі з дрэваў, можа, яшчэ не до канца злезлі. А яны пачынаюць разумець, што гэта рэгіён, які, уласна кажучы, жыццёва неабходны для бяспекі Еўропы. І таму вось тут, дарэчы, сімбаль, не сімбаль, забылі ў Беларусі, не забылі ў Беларусі, не столькі можа Рада БНР, колькі офіс Ціхановскай, сама Светлана Ціхановская, яны выконваюць гіганцкую ролю. Яны ездзяць па міжнародных канферэнцыях, па розных краінах сустракаюцца з кіраўніцтвам, палітыкамі гэтых краін і даводзяць вось гэтую немудрагелістую ідэю, якая вельмі з цяжкасцю заходзіць у галовы еўрапейцаў. Што Беларусь – гэта не проста там кавалак зямлі, дзе невядома хто жыве.
А Беларусь гэта элемент, які вельмі істотны для бяспекі еўрапейскай. І калі гэты элемент адыдзе Расіі, Еўропа ні ў якім разе не можа адчуваць сабе ў спакоі. Ні Еўропа, ні Украіна, ні тым больш краіны Балты. І вось гэта ўсё трэба даносіць, гэта ўвесь час трэба паўтараць. А дзеля таго, каб гэта даносіць, паўтараць, патрэбен цэнтр, які карыстаецца легітымнасцю з боку беларусаў і які прызнаецца заходнімі палітыкамі як такі, як цэнтр, які кажа ад імя беларусаў. І вось тут зразумела, што гэты цэнтр уваходзіць у вельмі істотную супярэчнасць з рэжымамі ў Менску і Маскве, і таму, канечне, гэтыя рэжымы будуць укідваць усе рэсурсы. Максімум рэсурсаў дзеля таго, каб шатаць вось гэты самы цэнтр. Дарэчы, калі я казаў на пачатку нашай размовы пра унікальнасць сітуацыі з беларускай гэтай, з беларускімі дэмакратычнымі сіламі за мяжой, чытаеш агляд, характарыстыку любых іншых апозіцыйных сілаў за мяжой, гэта і сірыйскія, гэта іранскія, зноў грузінскія, еднасці няма. І няма цэнтру, які выступае, мае права і прызнаецца за ім такое права выступаць ад імя народу. Вось наберыце там у гугле па-ангельску Russian Opposition in Exile. І вам выпадзе маса, на першай жа старонцы, маса публікацыяў неаб'яднаныя, не могуць утварыць адзіны ўрад. І гэта зноўку, гэта зразумела, бо калі ты пакідаеш радзіму, ты пазбаўляешся, да беларуская апазіцыя гэта ўсё і на радзіме перажывала, ты пазбаўляешся рэсурсаў у значнай ступені, у табе адразу ўзрастаюць страты, у табе адразу ўзрастае эмацыйны псіхалагічны ціск, і тут, канешне, вельмі цяжка, скажем так, спакойна весці працу і прычым весці ў доўгую. А праблема ў тым, што якраз цяпер патрэбна такая якасць, як уменне весці справу ў доўгую. Хто там думаў, што мы ў 20-м зараз ліхім кавалерыйскім наскокам усё гэта змецем, калі за спіной Лукашэнкі Расія стаіць? Ну, тыя, уласна кажучы, хутка і адсыпаліся. І, можа, цяпер якраз актыўней за ўсіх кажуць, што давайце перагарнем старонку. Вось. А тут патрэбна метадычная, стратэгічная праца ў доўгую. Бо зноўку мы не ведаем, калі гэта скончыцца. Хутка, не хутка, но мы ведаем, што гэта павінна скончыцца. І гэта не павінна скончыцца тым, што мы пагадзімся з заснаваннем рэжыму. Бо гэты рэжым несе пагрозу. І не толькі нам, там, скажем, дэмакратычным сілам, актывістам, но і ў першую чаргу тым беларусам, якія знаходзяцца ў Беларусі. Бо вось гэта першая група, якая знаходзіцца пад ударам рэжыму. І таму тут хочаш, не хочаш, але калі хочаш, каб Беларусь працягвала існаваць, і каб яна зрабілася камфортнай краінай для жыцця, то тады дзейнічай доўга і рабі тое, што павінен. І ўвесь час вер, што вада вось за наступным барханам, а іначай не дойдзеш да мэты. Але ўсё ж таки, спадар Евген, я вяртаюся да пачатку нашай размовы. Ці я згодны з вами про тое, што трэба гуляць у доўгую, што патрэбны цэнтр, але ці атрымаецца ўсё ж такі, ці ёсць гістарычныя пацверджанні таго, што магчыма утрымаць падчас гэтай гульні ў доўгую пэўныя нейкія структуры, створаныя за мяжой прадстаўнікамі апанентаў таго ці іншага рэжыму. Вы расказвалі пра гісторыі поспехаў асобных палітыкаў, там прэзідэнты, які быў вымушаны з'ехаць в эміграцыю, там тагося асобных палітыкаў, якія пэўны час дачакаліся, дамагліся, там ці яшчэ што-небудзь. Я размаўляў, дарэчы, на апошнім касцюшкаўскім форуме з сённяшнім міністрам польскім Радаславам Сікорскім, і ён кажа мне: так я ж таксама эмігрант. Я быў падчас салідарнасці вымушаны з'ехаць з краіны, я не верыў на той момант, што я хоць калі-небудзь вярнуся ў гэтую краіну, але я адвучыўся, я перажыў і я вярнуўся, і вот я тут стаю перад табой, міністр. Але гэта прыклады палітыкаў, асобаў, адзінкаў, а я кажу пра структуры. Такое адчуванне, што зараз менавіта структуры, не там Святлана Ціхановская асабіста,
там умоўна кажучы, а структуры, офіс, кабінет, там НАУ знаходзяцца ў крытычным крызісным стане? Ну, зноўку я б не казаў, што яны знаходзяцца ў крытычным крызісным стане. Скажем, ну, канечне, можна назваць гэта крытычным крызісным станам. Толькі дайце мне аргументы і крытэрыумы, па якім мы вызначаем крытычнасць і крызіснасць. Тое, што, ну, вось, гэтак званыя скандалы, так, узнікаюць апошнім часам усё часцей і часцей, хаця зноўку, вось, кейс Карпушонак, мне так падаецца, ён ужо зрывае рэзьбы гэтых укідаў усіх. Бо я гляжу, рэакцыя ўжо зусім іншая у грамадства, чым, скажем, была нават на знікненне Мельнікавай. І зноўку на ўсе гэтыя скандалы там з дыкпікамі і гэтак далей. І зноўку тут глядзіце, спрабуюць праз гэтыя скандалы, і не толькі праз гэтыя, вось з офіса перыядычна сыходзяць людзі. Гэта зразумела. Гэта вельмі складаная праца, гэта каласальны ціск на нервы. Значная колькасць тых, хто сыходзіць з хваробамі. І вымушаны гэта зрабіць дзеля таго, каб проста вось сваё здароўе потым папраўляць, там даволі сур'ёзна лічыцца. Але гэта паказваюць, падаюць некаторыя, як «О, вось, яшчэ адзін уцёк адтуль». Вось мы можам гэта сказаць, што гэта крызісная сітуацыя, ці мы можам казаць, што проста ідыёты, там, карысныя і бескарысныя, гэта неістотна галоўныя ідыёты, выкарыстоўваюць гэта для таго, каб вось мы сядзелі з вамі і абмяркоўвалі гэты самы крызіс. І там, скажем, эксперты-аналітыкі пісалі у сваіх публікацыях, што яны ж у крызісе, усе бачаць, што яны ў крызісе. Вось. Так што тут зноўку ідзе не толькі вайна ў доўгую, ідзе вайна словаў, ідзе вайна пазначэнняў. Вось хтосьці гэта пазначыць як крызіс і, власна кажучы, ход да заняпаду. Іншыя скажуць, што гэта нармалёвы працэс. Слухайце, з усіх урадаў сыходзяць людзі. Я ўжо маўчу там, што адбываецца ўнутры рэжыма Лукашэнкі. Но на гэта чамусьці не звяртаюць увагу. Вось малойцы яны, канешне, прывелі гэта людзям, палітыка брыдкая справа, а да Лукашэнкі там нічога не ліпне, усе разумеюць, ну гэта ж Лукашенко так. А вось да палітыкаў, скажем, з офісу, знаў, увогуле з эміграцыі, тут іншыя падыходы. Тут, як толькі вось штосьці такое, нават нейтральна, ну вось сышоў чалавек з пасады, тут жа кідаюцца туды рэсурсы, што ўсё, гэта прызнак крызісу, гэта прызнак развалу, яшчэ адзін уцёк ад іх, вось навараваўшыся, канечне, гэта трэба абавязкова дадаць, бо памятаем так прынцып гнілога селядцу, самае такое жорсткае, нелепае, цынічнае абвінавачанне, якое, канечне, будзе выкрытым. Потым, што гэта неправда. Но застанецца сляды, так, вось ад гэтага, асадачак, так, лыжачкі знайшліся, асадачак застаўся. Вось, і такім чынам я б не казаў, што ў крызісе. Але з іншага боку, вы маеце рацыю, што час працуе супраць. Канечне, час працуе супраць, вось, но тут зноўку, час гэта даволі жорсткая і, ну, скажем так, беспрынцыповая справа. Яна працуе супраць усіх. Супраць нас з вами, супраць дэмакратычных сілаў, супраць Злучаных Штатаў Амерыкі і супраць Пуціна з Лукашэнкам таксама ён працуе. Таму, калі вось скажам, што так, дэмакратычныя сілы з цягам часу згубяць свой уплыў, заходнія палітыкі згубяць да яго інтарэс, да гэтых сілаў, дык той жа час у гэты ж час будзе працаваць і супраць Лукашэнкі з Пуцінам. Вось гэты час будзе весці іх да эканамічнага краху, да ваеннага краху, да палітычнага, да медычнага, урэшце. Вось, скажем так, я супраць таго, каб чакаць на смерць каго-небудзь з іх. Но тым не менш, гэта таксама той фактар,
якія немагчыма скінуць з разлікаў і немагчыма скінуць з прагнозаў на будучыню. І, дарэчы, да гэтага таксама, я думаю, трэба быць падрыхтаваным, мець хоць там нейкі не тое што плян, бо гэта немагчыма скласці плян, гэта, ведаеце, не смешыце Бога, не будуйце планаў, а трэба мець хаця б канцэптуальнае ўяўленне, а што рабіць у гэты момант. Вось як дзейнічаць, да каго апеляваць, там што казаць і гэтак далей. Вось такім чынам час з аднаго боку ён как бы забівае, з іншага боку ён утварае магчымасці. І вось тут я ўжо пачынаў казаць, як заўжды там перайшлі на іншыя тэмы, што я думаю, што даволі хутка, няма ні ў Лукашэнкі, ні ў Пуціна дзесяцігоддзяў, на мой погляд. І больш за тое, пасля падзення, скажем, Лукашэнкі і Пуціна, зноўку як смерць, так, гіпатэтычна, па прыкладзе падобных рэжымаў у іншых краінах у гісторыі, бачна, што даволі складана утрымаць вось гэты рэжым, гэтую мадэль, пабудаваную імі. Тут звычайна прыводзяць контрпрыклад Паўночную Карэю, але гэта хутчэй выключэнне. Выключэнне з вялікай колькасці іншых прыкладаў, і, як вы ведаеце, выключэнне як звычайна пацвярджае правіла. Вось я не бачу, хто бы мог эфектыўна замяніць Лукашэнку, каб той вось гэты заменшчык працягваў тую ж палітыку і мог бы вось утрымаць усё пад сваім кантролем. Лукашенко гэтага не можа нават. У Лукашэнкі ёсць вось гэты вобраз, які ствараўся дзесяцігоддзямі, вось як у таго таракана зноўку з дзіцячага вершу. А новы чалавек не, ён і атачэнне ягонае будзе з цяжкасцю яго ўспрымаць. Карацей, прыгадайце смерць Сталіна, напрыклад, што адбылося пасля гэтага. Вось, там зноўку там здолелі атрымаць, бо была ідэалогія, была вось гэта ідэя, якая аб'ядноўвала. Знойдзеце вы нацыянальную ідэю для Лукашэнкі, і вось на яе падмурку ён і будзе грунтаваць пабудову рэжыма. Насамрэч, я не думаю, што так адбудзецца. Лукашенко і ідэя – гэта такія рэчы несумяшчальныя. Вось, так што тут у мяне хутчэй аптымістычны погляд, і зноўку, гледзячы на жыццяздольнасць праектаў такіх як НАУ і Каардынацыйная рада, я так, шчыра кажучы, крышачку здзіўлены, што яны гэтую жыццяздольнасць прадэманстравалі. І я не думаю, што, зноўку, тут шмат залежыць ад людзей, якія ўваходзяць у гэтыя структуры, ад іхняй волі. Вось калі яны могуць граць у доўгую, ўсё будзе добра для гэтых інстытутаў. Калі яны здадуцца, кінуць, веславаць, тады зразумела ўсё. Но гэта будзе залежыць якраз ад тых асобаў, якіх вы адвяргаеце пры разглядзе структуру. Нагадаю, што структуры складаюцца таксама з асобаў. І вось калі, зноўку, гіпатэтычна падзенне рэжыму, можна вяртацца ў Беларусь. Канешне, я не думаю, што гэта будзе перанос, там, скажем, НАУ як урад, Каардынацыйная рада як парламент, так? Я веру толькі ў адно, бачу толькі адно, гэта офіс Ціханаўскай як адміністрацыя прэзідэнта, якая працуе на тое, каб ажыццявіць галоўнае абяцанне – арганізаваць, правесці свабодныя і справядлівыя выбары. Тут таксама я маю шмат пытанняў, якія я задаю удзельнікам працэсу, на якія я не атрымліваю пакуль адказу. Прыклад пытання прэзідэнт, так, выбары прэзідэнта, калі яны абвяшчаюцца, і неабходнасць новай канстытуцыі, бо зразумела, што цяперашняя лукашыцкая канстытуцыя, яна ніяк не пасуе будучай Беларусі. Калі, у тым ліку ў пляне інстытута прэзідэнцтва, калі мы абіраем прэзідэнта адначасова з прыняццем новай канстытуцыі, дзе зусім іншыя, там, скажем так, паўнамоцтвы прэзідэнта, як мы можам абраць чалавека, калі мы не ведаем, якія паўнамоцтвы ён мусіць у далейшым выконваць? Вось тут, конечно, для меня такая таямніца, но з іншага боку адказы ёсць у гісторыі іншых краін. Там, напрыклад, пасля рэвалюцыі 89-90 гадоў
там такое здаралася, і, падаецца, нябёсы не абрынуліся на зямлю. Так што я, калі задаю такія пытанні, я іх не надта настойліва задаю, арыентуючыся, можа, не надта добра, нешта ж будзе. Спадарожі, давайте на завяршэнне ўсё ж таки добра, ўсё ж таки я так гледзячы на наших лідараў розных структураў дэмакратычных сілаў, думаю, что яны не адмовяцца, як вы кажаце, веславаць, будуць працягваць, і гэтыя структуры магчыма захаваюцца, але захаваюцца як, ну, рэч у сабе, умоўна кажучы, але ці будуць яны мець надалей вялікую падтрымку і цікавасці будзе да іх з боку беларусаў, як у замежжы, у дыаспары, так і ўнутры Беларусі, бо ўжо цяпер мы назіраем, што вельмі шмат беларусаў, якія яшчэ год-два, а тым больш 3 таму цікавіліся, падтрымлівалі, выходзілі і гэтак далей, зараз как бы прыйшлі да стаміліся, расчараваліся, там яшчэ што займаюцца больш сваім жыццём, не нейкім чынам не удзельнічаюць у тым, што яны удзельнічалі далей раней. Я ўжо не кажу пра беларусаў у Беларусі, якія адрэзаныя ад магчымасці удзельнічаць раз, адрэзаныя ад магчымасці атрымліваць пэўную інфармацыю, плюс страх, застрашванне, пагрозы і гэтак далей. І мне адтуль ужо прыходзіць таксама, як і вам, але мне ідуць звесткі такі: да мы не ведаем, чым яны там займаюцца, да нам не цікава, да яно на наше жыццё ніякім чынам не ўплывае, жывуць табе сам і жывуць, катаецца там Ціхановская, ну, трымае Беларусь у фокусе, там недзе там міжнародных і гэтым, ну і дзякуй Богу, але больш не за тое. То есть вот, ну, захаваюцца, ну вот захаваюцца як рэч сама ў сабе, як рада БНР. Ну, па-першае, мы з вами сядзім абмяркоўваем, зноўку спасылаўся сёння на публікацыю Карбалевіча, таксама абмеркаванне. Вось нікому не цікава, парадокс такі, так, нікому не цікава, но ўсе абмяркоўваюць. Дзіўна. Потым, ну, вось, калі вам пішуць, што як гэта ўплывае на жыццё ў Беларусі, я сёння ўжо тлумачыў, што гэта непасрэдна ўплывае на жыццё ў Беларусі. Дзе мы застанемся? Мы застанемся ў расійскай імперыі як рэсурс расійскай імперыі, ці мы будзем еўрапейскай краінай свабоднай, дэмакратычнай. Вось у мяне, скажем так, недавно быў выпадак, быў я у краме, і відавочна была сям'я, ну там не сям'я, там больш вялікая група беларусаў, я так зразумеў па размовах, беларусаў, прычым апрануты так у брэндавыя рэчы, то бок недзе офісны, ну не офіс Ціхановскай, а офіс якой-небудзь камерцыйнай фірмы у Беларусі, і яны абмяркоўваюць, ну я думаю, вось гэта тыя людзі, якія забыліся ўжо на ўсё, бо у іх там ішла гаворка, як адпачылі, як яны будуць вяртацца, і вось як яны будуць вяртацца, гучыць фраза: як гэтыя менты задаўбалі. І вось гэтая фраза адразу перагарнула ўсё вось уяўленне пра гэтую групу. Я прыгадаў Менск 20-го году, калі ўсе хадзілі з бел-чырвона-белымі бранзалетамі, з бел-чырвонымі белымі балёнікамі, якія былі ўсе адзіны ў сваім стаўленні да таго, што адбываецца. Я пабачыў, што гэтае стаўленне нікуды не падзелася. Бо зноўку падзеі 20-го году гэта не таму, што з'явілася Ціхановская. Ціхановская з'явілася таму, што быў запыт на Ціхановскую з боку грамадства. Грамадства там перабірала Бабарыко, Ціхановскага, каго там яшчэ, но тут зноўку сам рэжым кінуў падарунак беларусам, ён адсеяў усіх і даў нам адзінага кандыдата, і кандыдата годнага. І вось гэта зноўку не таму, што Ціхановская са сваімі ідэямі прыйшла, а таму, што беларусы патрабуюць пераменаў. Іх ужо задзяўбло жыць пры гэтым рэжыме. І нават калі нейкія прадстаўнікі дэмакратычных сілаў перагарнуць старонку, гэта ж нічога не зменіць. Гэта не зменіць рэжым. Ён працягне сваю палітыку на вынішчэнне Беларусі, беларускае грамадства, беларускай эканомікі, беларускай дзяржавы, усяго. І таму, ну, скажем, вось крайні выпадак, так, калі гэта расцягваецца на дзесяцігоддзе, там пераўтвараецца ў БНР, раду БНР 2.0, замова у беларускім грамадстве
на политика, на новые силы никуда не поденется. И новый 20-й год, он непозбежный, все ровно. Вось, канечне, у наших інтарэсах, каб усё прайшло мирно, гладко, дэмакратычна, канечне, каб Ціхановская вярнулася ў Беларусь, менавіта як глава дзяржавы, абраная у 20-м годзе, каб яна арганізавала свабодныя справядлівыя выбары. Вось на гэтых свабодных справядлівых выбарах там уже усе могуць. І бабарыканцы, і, не ведаю, там, цапкальцы, карашаўцы, пазнякоўцы, усе лбамі сутыкацца ў барацьбе за галасы грамадзян. Ось чыя праграма, кандыдат, каманда падасца больш прыемнай, прымальнай і больш перспектыўнай для будучыні нашай краіны і нашай будучыні. Вось той атрымае мандат ад беларусаў там на пэўны тэрмін ажыццяўляць гэтую сваю праграму. Калі ён пакажа сваю нездольнасць, там інстытут імпічменту, калі не задаволяць вынікі, яго пераабяруць, у наступны раз заменяць іншым, калі задаволяць вынікі, можа ён атрымае яшчэ адзін тэрмін для працягу сваёй праграмы. Вось, і тады, калі ласка, будзем казаць, калі ж яны аб'яднаюцца. Усе гэтыя таварышы, якія прадстаўляюць розныя палітычныя групы, плыні, ідэалогіі і гэтак далей. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца нам сёння. Я нагадаю, што з намі у эфіры быў кандыдат гістарычных навук, спецыяліст, одним словом, Евген Красулин. Ну, у любым выпадку не забывайте подписываться на наш YouTube канал Еврорадио, каб не пропускать наши регулярные раз на 2 тыдні сустрэчы со спадаром Евгеном и абмеркаванні падзеяў сённяшніх праз лінзу гісторыі. Заўсёды цікава паглядзець, і дзякуючы менавіта ось досведу і ведам спадара Евгена мы гэта маем магчымасць рабіць. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, жыве вечна.